Радзіма кожнага чалавека пачынаецца з вуліцы, на якой ён нарадзіўся і вырас. Растуць дзеці, растуць і змяняюцца вуліцы, а разам з імі расце і прыгажэе горад. Горад – гэта дыялог мінулага з сённяшнім жыццём. Сапраўднасць гэтых слоў можна ўявіць на вуліцах старога горада, дзе сённяшняе жыццё пераплітаецца з мінулым. Кожная з вуліц – своеасаблівы помнік гісторыі. Іх назвы заставляюць задумацца аб мінулым, а без мінулага няма будучыні. Сягоння, паважаныя сябры, мы запрашаем вас павандраваць па вуліцах нашага горада Дзятлава. Многія вуліцы даўно памянялі свае назвы, некаторыя з іх наогул былі знесены, і на іх месцы з'явіліся новыя. Толькі старыя фотаздымкі, архіўныя дакументы, успаміны старажылаў дапамагаюць узнавіць мінулыя назвы вуліц старога горада. Наша падарожжа мы пачнём ля памятнага знака «Дзятлава 500 гадоў». Ён устаноўлены ў 1998 годзе ў знак утварэння нашага горада. Дзятлава – горад ва ўсходняй частцы Гродненскай вобласці. Упершыню згадваецца ў 1440-50 гады пад назвай Дзяцел. У 1498 годзе князь Александр Ягелончык падарыў воласць Дзяцел гетману літоўскаму Астрожскаму ў вечнае карыстанне і з правам заснаваць горад. Падчас паўночнай вайны у горадзе на працягу тыдня кватыраваў Пётр I. Ад памятнага знака Дзятлава 500 гадоў мы накіроўваемся па вуліцы Чырвонаармейскай, раней Слонімскай. Што было раней у ацалелых ад часу старых будынках? Што памятаюць сцены гэтых дамоў? Падыходзім да Спасы Преображэнскай царквы. Яна пабудавана ў 1508 годзе князем Канстантынам Астрожскім. Расказваючы аб Преображэнскім храме, нельга не прыгадаць аб цудах, якія тут адбываліся. Цудам можна лічыць тое, што ў савецкія часы, гады ганенняў на веру, храм не зачыняўся, не быў пераабсталяваны. У ім пастаянна ішла шчырая малітва. Нельга не ўзгадаць і яшчэ адзін цуд – мераточанне Галгофы. Адбылося гэта зімой, 19 снежня, у дзень памяці святога Мікалая Цудатворцы. Галгофа мераточыла на працягу 2 тыдняў да рашства. Аповед аб гэтым цудзе, які адбыўся ў нашым храме, увайшоў у кнігу «Цуды святіцеля Мікалая». Зварочваем на вуліцу Перамогі. Недалёка ад царквы знаходзіцца школа мастацтваў. Гэты дом быў пабудаваны прыкладна ў 1928-33 годах. Тут знаходзілася польская школа, а з 1940 года – беларуская. Зараз мы знаходзімся ля палаца Радзівілаў, які быў пабудаваны ў 1751 годзе па фундацыі Станіслава і Мікалая Радзівілаў. Потым належаў султанам, за ўдзел апошніх у паўстанні 1830-31 гадоў палац канфіскаваны ў дзяржаўную маёмасць, быў прыстасаваны пад кавалерыйскую казарму. На пачатку 20-га стагоддзя у палацы размяшалася двухкласная настаўніцкая школа, у якой у 1912 годзе вучыўся наш знакаміты зямляк Ігнат Дварчанін. У 30-е гады, калі раён знаходзіўся ў складзе Польшчы, тут размяшчаўся сірочы дом. У пасляваенны час палац быў пераабсталяваны пад медыцынскую ўстанову. Сёння ён чакае рэстаўрацыі. Пройдзе час, і гэты рэдкі помнік архітэктуры запросіць да сябе сваіх наведвальнікаў. Мы ўжо знаходзімся на самай старажытнай частцы горада. Гэта месца некалі называлі Лысай гарой. Многае змянілася з тых часоў. Цяпер тут знаходзіцца гісторыка-краязнаўчы музей. На гэтым месцы стаяў будынак багатага купца. Потым, у 20-е гады 20-го стагоддзя, тут была яўрэйская школа. У гады вайны немцы абсталявалі дзіцячы прытулак для выхаванцаў піянерскіх лагераў з Ленінграда, Арла, Смаленска. Пасля вайны тут была школа. Зараз аб гэтым напамінае толькі адно дрэва за будынкам музея. Насупраць музея ўстаноўлены помнік Іосіфу Юр'євічу Філідовічу, які ў снежні 1942 года у Ліпічанскай пушчы паўтарыў подзвіг Івана Сусаніна. На гэтым месцы ў даваенны час была майстэрня па вырабу кафлі. У час вайны выраблялі скіпідар. Шмат старых будынкаў мы зараз убачым на вуліцы Леніна. Раней гэта вуліца называлася Замкавая, Ліпавая, Дворная, Касцельная.
У старажытныя часы назвы вуліц адпавядалі накірунку да тых населеных пунктаў, куды яны вялі. Так, напрыклад, у Дзятлаве былі вуліцы Слонімская, што вяла у накірунку да Слоніма, Навагрудская да Навагрудка, Дварэцкая да Дварца, Савіцкая да вёскі Савічы. Некаторыя вуліцы зніклі, назвы засталіся, але дзе яны былі, ужо цяжка разабраць. Напрыклад, былі вуліцы Саменная, Дворная, Дубатоўкаў, завулкі Памарайскі, Беліцкі. Мы знаходзімся на вуліцы Леніна. Раней тут стаялі дамы-майстэрні, дамы-крамы. Калі ўважліва прыглядзецца да старых дамоў, можна заўважыць адну асаблівасць. Дзверы выходзяць на вуліцу, каб зручней было заходзіць, бо тут крама, чайная, майстэрня. Спынімся перад домам нумар 13. Цяпер тут размешана плябанне ксяндза. У 30-е гады дом, які стаяў на гэтым месцы, належаў сыну багатага местачкоўца Артішэўскага. Артішэўскі трымаў тут рэстаран. У час вялікай айчыннай вайны пабудова была часткова разбурана. У гэтым доме цяпер знаходзіцца праўленне райспаўсаюза. У 30-е гады мінулага стагоддзя на гэтым месцы працавала пякарня вінакура. На месцы, дзе раней знаходзіўся райвыканкам, у час вайны была нямецкая жандамерыя. Адсюль акупанты адпраўляліся на карныя аперацыі супраць партызан, паслалі людзей у Германію. У сярэдзіне 19-га стагоддзя вуліца Першамайская называлася Памарайкай, так як побач працякала рэчка Памарайка. Перад будынкам сучаснага Белаграпромбанка некалі знаходзілася баня. У ёй была парылка, ванная. Перад намі пажарная часць або раённы аддзел міністэрства па надзвычайных сітуацыях. У пачатку 20-га стагоддзя тут была сінагога. Па захаваных звестках у Дзятлаве было 3 сінагогі, так як перад пачаткам вайны з 6 тысяч жыхароў яўрэяў было больш за 4 тысячы. Дом, у якім знаходзіцца Белгастрах, належаў яўрэю Аўсею Дварэцкаму яшчэ з 1894 года. У 1848 годзе тут стаяў каменны дом, які моцна быў пашкоджаны ў час пажару 1874 года. У 50-60 гады 20-га стагоддзя у ім знаходзіўся клуб быткамбіната. У 70-80 размяшчаўся суд. Цэнтрам любога беларускага мястэчка была плошча. Тут праводзіліся ярмаркі, гандлявалі, а ў 1939 годзе плошча атрымала назву «Плошча 17 верасня». У гады вайны яна называлася «Плошча Адольфа Гітлера». Перад намі помнік архітэктуры 17-га стагоддзя ў стылі барока, касцёл Найсвяцейшай Дзевы Марыі, пабудаваны ў 1624-46 годах па фундацыі ўладальніка мястэчка Льва Сапегі на былой рынкавай плошчы на месцы драўлянага храма. Пры непасрэдным удзеле Казіміра Сапегі ў касцёле пачаўся збор багатай бібліятэкі. Правда, кніга збор згарэў у час пажару ў 18-м стагоддзі. Касцёлу ўжо больш за 360 гадоў. Ён быў сведкам паўночнай вайны. Муры касцёла зведалі нашэсце Напалеона ў 1812 годзе першую і другую сусветныя войны. Галоўная плошча цікавая сваёй забудовай. З усходняга боку захаваліся будынкі рамеснікаў-таргоўцаў 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Некалі на многіх дамах пры ўваходзе з вуліцы быў ганак на 4 слупах з двухскатнай стрэхай. Кожны рамеснік або торговец прымацоўваў перад сваёй майстэрняй або лаўкай вывеску. Па вывесках лёгка было даведацца, хто тут працуе. У 60-70 гады 20-га стагоддзя плошча была перабудована. Цяпер тут будынак дома быту, торговы цэнтр «Родны кут». Другая старажытная вуліца Дзятлава – Савецкая. Раней Гальшанская, Беліцкая, Гродзенская. Знесены старыя дамы. На іх месцы пабудаваны магазін «Дзіцячы свет». З 2003 года магазін «Міраж», вузел сувязі, двухпавярховыя інтэрнаты. З правага боку вуліцы захаваўся дом нумар 26, які стаіць на перакрыжаванні вуліц Савецкая і Камсамольская. У 30-е гады тут знаходзіўся пастарунак, участак паліцыянтаў. Мы знаходзімся на Слонімскай вуліцы. Па ўспамінах старажылаў горада, у 30-е гады на месцы, дзе стаіць абеліск, знаходзіліся майстэрня па вырабу скур.
Падчас вялікай айчыннай вайны на гэтым месцы размяшаліся нямецкія ваенныя ўмацаванні. Яны ахоўвалі ўваход і выхад з Дзятлава. Вось і закончылася наша падарожжа па старых вуліцах Дзятлава. На жаль, іх час мінуў. Побач цяперашнімі новымі кварталамі яны згубілі свой вонкавы выгляд. Але яшчэ не згубілі сваю адметнасць. Пройдзе час, і іх адметнасць, магчыма, знікне зусім, як гэта было з іх папярэдніцамі. На іх месцы людзі пабудуюць новыя дамы, вуліцы стануць шырэйшымі і прыгажэйшымі, з усімі дабротамі цывілізацыі. Але гэта будуць ужо іншыя вуліцы. Вуліцы новага часу. Можа, так і трэба, але будзе добра, калі нейкая старонка з мінулага жыцця мястэчка застанецца ў гісторыі, а значыць і ў памяці нашчадкаў. Каб не парвалася сувязь часоў, каб людзі ўспаміналі і любілі свой родны куточак, месца, дзе яны нарадзіліся, выраслі і адкуль пайшлі ў вялікі свет.